Прывітанне, сябры. Неяк я вам ужо распавядаў пра гультаяватых абібокаў. А як жа называюць у народзе людзей працавітых, пра якіх існуе такая самая вядомая прыказка: дзе гаспадар ходзіць, там жыта родзіць. Пра такіх старанных, адказных гаспадароў кажуць руплівы. Руплівы гаспадар – гэта значыць, у яго паўсюль парадак. Як кажуць зноў-такі ў народзе, у руплівага гаспадара і саломінка не прападзе. Хтосьці з вас можа сказаць, што гэта тычыцца толькі вясковых жыхароў, але я вам скажу сваё цвёрдае «не». Бо гаспадарка, яна і ў кватэры гаспадарка. А руплівым чалавек можа быць абсалютна ў любой працы. Толькі рабі так, каб сабак не дражніць і людзей не смяшыць. І памятайце, калі ласка, якія мы гаспадары, такія нашыя двары. Да сустрэчы, сябры!